Гісторыя мужнасці, увасобленая ў архітэктуры і свяце. Мы попали в Омск. Уже 7 ноября труппа давала там первый свой спектакль для уходящих на фронт. Кадры, якія дзесяцігоддзямі захоўваліся ў сховішчах. З Арла прывезлі, падарылі таксама на 1200 месцаў новы цырк. Там былі памяшканні, якія дазвалялі выступаць толькі летам, весной цёплым. Як з попелу вайны нарадзілася галоўная арэна краіны. Потребовалось под манежем существующим разработать котлован глубиной более 11 метров. Однажды мы приезжаем на авторский надзор, а уже все, уже пол цементный, сухенький, все хорошо. Мы полностью меняли потолок для того, чтобы звук имел хорошую акустику. І што сёння схавана за сценамі цырка. Дакументальная стужка «Паўсталыя з руін. Белдзяржцырк. Адраджэнне пад купалам». Глядзіце ў чацвер на Беларусь 3.